Глыбокай жалобе зямля Беларусь. Засмученные цяжкім горам, выйшлі мінчане на вуліцы сталіцы, каб ушанаваць памяць геніяльнага зодчага камунізма. Да велічнага бронзавага манумента правадыра ідуць будаўнікі і пісьменнікі, рабочыя і вучоныя, жанчыны і дзеці. Няма больш Сталіна, але кожны з іх жыве думамі і справамі Сталіна. Кожны з іх з'яўляецца удзельнікам ажыццяўлення яго мудрых, неўміручых ідэй. Няма канца і краю вянкам, як няма меж любві к Сталіну, к чалавеку, з чыім іменем звязана ўсё лепшае, радаснае і светлае у жыцці савецкага народа. Безмежна гора мацярей. Колькі глыбокага смутку на тварах гэтых простых савецкіх людзей. Ва ўсіх гарадах і сёлах Беларусі народ схіляе галовы у глыбокай пашане перад мудрым правадыром. Ідуць працоўныя Брэста, каб сказаць сваё апошняе: «Бывай, наш любімы, бывай, наш родны, наш бессмертны настаўнік». Дни и ночи продолжалось жалобное шествие народа. Ничто не здольно было спыніць гэты жывы поток чалавечага смутку.